Актуальныя праблемы сучаснасці, гісторыя, культура, родная мова і мастацкае слова. Пра гэта і не толькі пісьменнік і публіцыст Навум Гальперовіч гутарыць з вядомымі людзьмі краіны. Вітаю вас, дарагія сябры. З дзяцінства я, калі прачытаў кніжку Сергея Грахоўскага «Рудабельская рэспубліка», хацеў пабываць там, у Рудабелцы, паглядзець на гэтыя краявіды, на гэтых людзей. Так пабываць пакуль што не ўдалося, але вот сёння нейкім чынам Рудабелка прыехала да нас. У выглядзе нашай сённяшняй чароўнай госці Святланы Анатольевны Беразовскай. Вітаю вас, Светлана Анатольевна. Добрый день, добрый день. Ну вот ваша цытата «Самадзейныя артысты умацоўваюць імідж нашай краіны». Гэта якраз гэтая цытата вось гаворыць пра тое, што вы вось над гэтым іміджам працавалі вельмі даўно, так? Ну, канешне, вельмі даўно я прыйшла ў галіну працаваць 79-го года, 1979 года. З тых пор працую. Светлана Беразовская, стваральнік і дырэктар рэспубліканскага фестываля народнага мастацтва «Берагіня». Нарадзілася ў Краснаярскім краі ў Расіі. Будучы маладым спецыялістам, працавала спачатку ў сельскім, а пасля ў Акцябрскім раённым доме культуры. Скончыла Ленінградскі інстытут культуры. У 1999 годзе была адным з ініцыятараў стварэння ў Акцябрскім раёне фестываля «Берагіня». Працавала загадчыкам аддзела культуры мясцовага райвыканкама. Сёння з'яўляецца намеснікам дырэктара дзяржаўнай установы культуры «Акцябрскі цэнтр вольнага часу». Адзначана шэрагам узнагарод. Ваша цытата таксама менавіта праз Берагіню ў рэспубліцы фактычна і даведаліся пра Акцябрскі раён. Трэба сказаць, што сапраўды гэты фестываль унікальны. Мне давялося пабываць на некаторых мерапрыемствах гэтага фестывалю, но я быў у Мёдчы, калі там праводзіўся гэты фестываль. Але самае галоўнае, што там дзеці, якія адданыя народнай творчасці, якія пераймаюць народныя традыцыі. Я памятаю, як пабываў на рэпетыцыі на сваёй радзіме ў Полацкім раёне палатоўскай школе. Як дзеці з палатоўскай школы рыхтаваліся да Берагіні. І я вось тады з задавальненнем прачытаў, што яны там сталі нават лаўрэатамі. А наколькі я ведаю, што пачыналася Берагіня з таго, што вы пачалі вось гэтыя мерапрыемствы ў сваім раёне толькі. З 90-х гадоў мы пачалі рыхтаваць, пачалі працу над даследаваннем нашага раёна, хаця гэта праца вялась і ў 80-х гадах, і быў такі у нас загадчык аддзелам культуры Болбас Валерый Сергеевич. Ён адраджаў фальклор, яшчэ пачынаў у 80-е годы. Мы гэту працу разам з Міколам Алексеевичем Козенкам па яго таксама ініцыятыве, па яго навучанню. Ён быў наш такі настаўнік наш. Мы пачалі работу по даследаванню раёна і даследавалі песенны фальклор, танцавальны, даследавалі народныя рамёствы, якія бытавалі на тэрыторыі нашага раёна, і тым самым стараліся падтрымліваць тую традыцыю, якая ўжо была народжана ў нашых вёсках. Пасля уся гэта праца, яна, канешне, пашырылася і з'явіўся на гэтай выснове, на падмурку фальклорным нашага раёна стварыўся гэты фестываль. Пасля мы ўжо далучалі іншыя раёны, іншыя вобласці, фестываль пашыраў сваю геаграфію і, канешне, многія... І ў міжнародным, дарэчы? І ў міжнародным плане таксама мы запрашалі усіх жадаючых пабываць у нас на фестывалі. Прыязджалі госці з замежжа і з
Польши, Украины, Латвии, приезжали гости из Турции, приезжали гости из Германии, з Чехословакии на той час. Ну, до речі, з ким я не говорив, усе говорять, що от душой, сапраўднай душой гэтага фестывалю былі вы неяк паспявалі усюды на гэтых пляцоўках. І адзін час вот вы адначасова працавалі на 50 пляцоўках. Не, ну это ж немагчыма аднаму чалавеку, ведаеце. У нас склалася сярод работнікаў культуры хорошая каманда зацікаўленых, апантаных людзей. Мікола Алексеевич Козенко заўжды далучаў да складу нашых работнікаў, вядучых спецыялістаў з рэспублікі. Нам дапамагалі многія, нам дапамагаў інстытут праблем культуры і універсітэт культуры. Мы стараліся гэты круг людзей зацікаўленых і апантаны беларускім фальклорам падтрымаць у сябе, і на нашай базе фестываль па гэтаму ён і пашыраўся і развіваўся. Вы нарадзіліся у Сібіры, у Краснаярскім краі, бацька ваш рускі. І вось што вас прывяло да захаплення беларускім нацыянальным фальклорам? І гэта стала маёй прафесіяй, тым больш, што мы пачалі жыць на Беларусі, пераехалі, таму што мама моя з тых мясцін акцябрскіх, з вёскі Парэчча, яна беларуска. Мы пераехалі туды жыць, я пашла ў школу. Тыя настаўнікі, якія навучалі і па беларускай мове, вось Драпеза, Лілія Михайловна, далучылі нас да гэтай тэмы, і мне это было заўжды цікава. Цікава і таму, што раён быў багаты на народную традыцыю. Так, там былі людзі і народныя майстры, вы і говорили. Майстры, і спеўнікі, і вышывальшчыцы. І была багатая спадчына харэаграфічнага фальклору, музычнага фальклору. Гэта не трэба было ствараць неяк спецыяльна. Гэта яно існавала ў вёсках. Мы яшчэ засталі носьбітаў мастацкіх традыцый, якія перадавалі нам гэтыя веды. І наша задача была падтрымаць, захаваць, зафіксаваць. Это было вельмі цікава. Сярод выканаўцаў народных песень засталіся 80-гадовыя, 90-гадовыя жанчынкі, якія спяваюць, але цяпер моладзь, якім па 12-14 гадоў пераймаюць гэта ўжо не дзядоў сваіх, а нават прадзедаў традыцыі. У нашым раёне гэта ёсць. Шэраг калектываў было створаны, яны і зараз працуюць. Гэта і рудабельскія зорачкі у нашым доме культуры, цярэшкавы шчодрыкі у Рассветаўскім культурна-спартыўным цэнтры. Скажыце, вы самі спяваеце? Крыху. Но удзельнічаеце ў калектывах? Гэта было раней, пасля, когда я прыйшла працаваць начальнікам аддзела культуры. Давадзілася і спяваць, і танчыць, і трэба было самой станавіцца ў калектывы. Так стварыўся у нас хор работнікаў культуры, у нас стварыліся рудабельская пацеха, такі вакальна-харэаграфічны калектыў, які таксама вядомы. У нас стварыўся ансамбль «Весніца», ансамбль танца «Весніца». Мы далучалі спецыялістаў, шукалі. Прыйшоў да нас такі спецыяліст, як Сарнаўскі Александр. І гэты працэс, ён штогод папаўняўся. Многія падкрэслівалі, калі гаварылі пра вас, што вы не выглядалі такім суровым начальнікам, а вы заўсёды былі з людзьмі і заўсёды самі паказвалі прыклад, як ставіцца да фальклора, да народных спеваў. Любы кіраўнік, ён, ведаеце, выкарыстоўвае розныя формы
арганізацыі сваіх падначаленых. Мы павінны былі працаваць творча, цікава, каб гэта было для людзей цікава. Работнік культуры – это асоба творчая, гэта адзін статус у работніка культуры. Гэта тое, што гэта ён творчая асоба. І ён павінен усё рабіць для таго, щоб людзям было цікава у нашых установах. Ну вось цяпер ваша установа называецца Цэнтр вольнага часу. Вось чым вы там займаецеся? Я на пасадзе намесніка дырэктара. Займаюсь таксама творчай дзейнасцю. Здесь таксама уже неяк менш такой адміністратыўнай работы, больш творчай работы. Мы ствараем умовы для насельніцтва у плане адпачынку. Мы вывучаем, што патрэбна дзецям, што патрэбна дарослым, сталаму ўзросту, што патрэбна моладзі. І стараемся ствараць такія умовы, каб людзі таксама цікавілись культурным жыццём у нашым рэгіёне. Ваша цытата: «Гэта раней лічылася, калі ў клубе грыміць музыка, моладзь весяліцца і танцуе, то з пытаннямі культуры тут усё ў парадку. А фестываль – гэта вынік вялікай працы па захаванні фальклорнай спадчыны. Все-таки важна, якая музыка гучыць, якая музыка грыміць, як укараняць народныя традыцыі. Асабліва сёння важна пра гэта гаварыць, каб мы гаварылі пра тое, чым жыве Беларусь і якія традыцыі у нашага народа. Каб любіць сваё, трэба ведаць сваё. І, конечно, і наша установа, і я ведаю іншыя установы накіраваны на тое, каб перш за ўсё вывучаць традыцыю і данасіць яе да гледача, да удзельнікаў калектываў. Прыходзяць дзеці на нашы заняткі ў калектыў. Канешне, кожны кіраўнік калектыва выкладае пэўныя веды, якія тычацца народнай спадчыны, беларускага фальклору. Наша установа, я лічу, павінна адпавядаць і сучасным нейкім патрабаванням. Час ідзе наперад. Такім чынам вы практычна адказалі на першае пытанне.